Галоўным, прости господи, ідэолагам Менску стаў спортсмен. Комсомолец. Комсомольцы нового поколения однозначно говорят, что надо! І гарачы прыхільнік Лукашэнкі. Бацька, у нас крутой. Гэта Александр Лук'янаў. Днямі яго прызначылі начальнікам галоўнага ўпраўлення ідэалагічнай работы і па справах моладзі Менгарвыканкама. Да гэтага ён 4 гады ўзначальваў Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі БРСМ. Лук'янаў і ягоны БРСМ у 24 годзе трапілі ў 14-й пакет санкцыяў еўразвязу супраць Расіі. Іх прызналі датычнымі да дэпартацыі украінскіх дзяцей. Вось што гаварылася ў абгрунтаванні. Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі бярэ ўдзел у перавыхаванні і палітычнай індактрынацыі дзяцей, а таксама каардынуе практычныя аспекты, як размяшчэнне дзяцей на тэрыторыі Беларусі. Гаворка ідзе пра украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторый. Зрэшты, БРСМ гэтага і не хавае. Вы знаете, мы этим гордимся. Мы гордимся, значит, мы на правильном пути. Если нашим партнерам что-то не нравится, то, очевидно, мы проводим необходимую, нужную и правильную политику. У чым канкрэтна абвінавацілі БРСМ Лук'янова? У тым, што гэта арганізацыя матэрыяльна падтрымлівае дзеянні, якія падрываюць і пагражаюць тэрытарыяльнай цэласнасці і суверэнітэту ды незалежнасці Украіны. Гэтага Лук'янаў таксама ніколі не хаваў. Разам з Азаронкам 2 гады таму ён наведаў акупаваныя тэрыторыі Запорожской и Херсонской областей. Объективно говоря, Григорий Юрьевич, только здесь, наверное, понимаешь, к чему ведет безграмотная историческая политика, политика по потворничеству западным элитам. И вот наглядный пример. Это не только разрушенные, сломанные здания, это сломанные судьбы, это сломанное поколение. Вось гэта Лук'янаў у знішчаным расійскімі войскамі і акупаванымі імі ж Марыюполі. З выказвання Лук'янова можна зрабіць выснову, што гэта украінцы напалі на свой жа горад і знішчылі яго. Што тут казаць? Ідэолаг Лукашэнкі можа. Находясь на этих улицах, очень четко ощущаешь, что могло произойти в 2020 году, как это было в Украине с Майданом в случае бесхребетного руководителя и непонятного идеологического направления страны. За панятны ідэалагічны накірунак краіны Лук'янаў адказвае з 21 года, прынамсі, за самых маладых беларусаў. 4 гады таму ён узначаліў БРСМ, акурат пасля падзеяў 20 года ў Беларусі. Яго туды кінулі ратаваць арганізацыю, паколькі ў траўматычныя для Лукашэнкі часы яна паказала сваю поўную неэфектыўнасць, разброд і шатанне, як кажа Лукашенко. Бардак полный. Лук'янаў па прафесіі былы ратавальнік міністэрства па надзвычайных справах. Лукашенко дал БРСМ шанец себе проявить. Вот мне интересно, как вы будете этот шанс использовать? Справедливости ради необходимо отметить, Марат Сергеевич, что критиковать и давать оценку действиям, по меньшей мере, с моей стороны, будет некорректно. Вместе с тем необходимо признать, что определенные провалы имели место быть. Ратаваць БРСМ Лук'янаў узяўся по полной. Белорусы преодолели брошенные вызовы, стали сильнее, мудрее, поняли, сила в единстве, и нам есть за что бороться и есть что терять. Сможем все, если мы вместе, нас нет. Пры Лук'янаве у БРСМ запусцілі праект «Моц закона», у межах якога разам са следчым камітэтам, Міністэрствам унутраных справаў, юрфакам БДУ і адвакатамі працуюць над прававым выхаваннем моладзі. Грамадзянска-патрыятычнае выхаванне – гэта і ёсць галоўны напрамак дзейнасці БРСМ. У нас одна семья, и главный не кто? Батька! Напрыклад, на месцы старых казармаў Берасцейскай крэпасці вырашылі пабудаваць цэнтр патрыятычнага выхавання. Ідэю прасоўвае акурат БРСМ і Лук'янаў. Пры гэтым стараюцца прывабіць жадаючых бясплатна працаваць на суботніках і ахвяраваць грошы. Грошы збіралі ў добраахвотна
прымусовым парадку. Что-то за привычка пихать это и деньги из чужого кармана брать. Так было з медыкамі ў Берасці. Сума ахвяраванняў адрозніваецца ў залежнасці ад кваліфікацыі. 3 рублі з малодшага персаналу, 5 рублёў сярэдняга і 10 рублёў для лекараў. Прычым афармляліся ўнёскі так. Медыкі пішуць заявы і нібыта самі просяць, каб з іх вылічылі пэўную суму. Але профіты у выглядзе піару і рэклямы атрымаў, вядома ж, Лук'янаў. Пры гэтым чальцы БРСМ чамусьці упарта не хочуць адлічваць працэнт ад уласнага заробку на сваю арганізацыю. Прынамсі, грошай, сабраных у добраахвот на прымусовым парадку, не хапае нават на самаабслугоўванне і самавыжыванне. Але датацыі з кішэні падаткаплатнікаў Беларусі яны адпрацоўваюць па поўнай на карысць Лукашэнкі. На апошніх так званых прэзідэнцкіх выбарах арганізацыя Лук'янава адпрацавала напоўніцу. У выбарчай камісіі трапіла больш за 3000 чальцоў БРСМ. Усю перадвыбарную кампанію арганізацыя тапіла за Лукашэнку. Калі Лукашэнку чакана абвясцілі пераможцам, то БРСМшчыкі пачалі запісваць відэаролікі з віншаваннем Лукашэнку, нібыта гэта ягоная перамога стала для ўсіх сюрпрызам. Уважаемый Александр Григорьевич, поздравляем вас с победой! З 2011 года на ўтрыманне Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі з бюджэту краіны выдаткавалі амаль 100 мільёнаў рублёў. За апошнія 5 год выдаткі на гэтую структуру павялічыліся амаль у 1,5 раза. БРСМ атрымлівае з казны амаль у 3,5 разы больш, чым дзяржава патраціць на праграму стварэння даступнага асяроддзя для людзей з інваліднасцю. Молодежь всегда готова помочь. У арганізацыі убухалі немалыя бюджэтныя сродкі. Сябрам БРСМ дадзеныя ільготы ў сферы сервісу і адпачынку. Інакш кажучы, адбываецца элементарны подкуп у абмен за лаяльнасць. Молодежь с нашим национальным лидером. Сябры гэтай арганізацыі валанцёраць на карысць ветэранаў і жывёл, займаюцца актывісты аднаўленнем помнікаў і святыняў, таксама БРСМ дапамагалі мігрантам на беларуска-польскай мяжы, якія штурмуюць гэту мяжу, і ўдзельнічалі ў экалагічных акцыях на тэрыторыях пацярпелых падчас аварыі на ЧАЭС. Калі верыць Рыгору Азаронку, дзясяткі заходніх цэнтраў і спецслужбы працуюць дзеля таго, каб перашкодзіць БРСМ рабіць сваю місію. Вы понимаете, кому вы противостоите? Вы противостоите целому конгломерату огромному из СМИ, идеологов, энергетиков, людей, которые вот пытаются зачумить нашу молодежь, свести ее с ума. Там 33 института в Америке человеческих всяких отношений, Тавикстокские и другие в Англии, которые занимаются вот тем, как спроецировать. Есть силы противостоять? Григорьевич, нас прадеды воевали. БРСМ лічыць сабе пераемнікам савецкага камсамолу і актыўна падтрымлівае палітыку дзейных уладаў. Яго функцыя – гэта кантроль за моладдзю. Калі савецкі камсамол меў пэўную ідэалогію, то БРСМ няма ніякай ідэалогіі. Усё, што ад яго патрабуецца, гэта забяспечыць лаяльнасць моладзі існаму рэжыму і ягонаму лідару. І калі ратавальнік Лук'янаў пайшоў на павышэнне, гэта значыць, што сваю эфектыўнасць у гэтай справе ён даказаў на 100%.